Вітаю вас у эфіры пара. Яшчэ год таму мы абмяркоўвалі сцэнары, што магчымая вайна ў Беларусі. Нейкія вайсковыя правакацыі, удары па Беларусі у адказ, удары помсты, ядравыя сцэнары. Сцэнары, што могуць ліквідаваць Лукашэнку, калі ён у такі крытычны момант выступіць супраць Крамля. І гэтага ўсяго пакуль што не адбылося. І людзі стаміліся, магчыма, ад такіх сцэнароў, скептычна да гэтага да ўсяго ставяцца. Між тым у Беларусі нешта рыхтуецца і нешта пачнецца, прытым хутка. На сувязі са студыяй аналітык Сергей Бульба. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Добрый вечар. Хачу звярнуць увагу на наступную дэталь. У год перад нападам на Украіну з тэрыторыі Беларусі Лукашенко і Пуцін кожны месяц сустракаліся. Мы гадалі, навошта яны сустракаюцца. Аказалася, што рыхтавалі напад, і зараз такая ж інтэнсіўнасць гэтых сустрэчаў. Вось адбылася сустрэча ў межах АДКБ на мінулым тыдні. Тыдня не прайшло, все, інфармацыя, Пуцін ляціць у Менск, сустрэча ў межах там саюзнай дзяржавы, зноўку сустрэча з Лукашэнкам. Нешта рыхтуюць, пытанне што? Пакуль Лукашенко рыхтуе ўсё-таки свае выбары. Это мы бачым, што ідзе ягоная перадвыбарчая кампанія. Мы бачым, што цела Лукашэнкі ўжо не такі ён малады, не такі ён жвавы. І ўсе эти пералёты ў Казахстан і назад, яны яму ўжо даюцца цяжкавата. Мы бачым, што ён зараз апелюе да сваіх выбаршчыкаў, ён глядзіць, в асноўным ездзіць па гэтых маленькіх мястэчках, па калгасах. То бок тое, адкуль ён сам выйшаў, ён разлічвае, што гэты электарат яму застанецца верным да скону дзён ягоных. Што там у галаве ў людзей такія ж апілкі ў галаве, як і ў яго. Да. А ён не суецца на вялікія буйныя прадпрыемствы, ні сталічныя, нідзе. Таму што ён памятае з 20-го году, калі яго рабацягі просто ў лоб запытваліся, калі ён ужо сыдзе ад улады. То бок ён разумее, што тут пры ўсіх вот этих чыстках, пры ўсіх этих рэпрэсіях, якія вяліся з 20-го году, і не спыняліся дагэтуль, што яго не стаў ніхто болей любіць. Да, ён пераканаўся ў лютым месяцы этого году, ён правёў свой адзіны выбарчы дзень, ён пераканаўся, што ягоная сістэма функцыянуе, да. Але ж, яны ж, гледзячы па тым, як рыхтуюцца ўсе сілавыя структуры, то ўзнікае ўражанне, што это не выбары, а нейкая спецаперацыя. То бок падспудна, падсвядома, яны ўсё ж такі асцерагаюцца, што, магчыма, пасля так званых ягоных выбараў нехта выйдзе на вуліцу. А Лукашэнку трэба паказваць, што быццам бы заключаны новы сацыяльны дагавор з народам. Яму трэба это паказваць Пуціну, што ён адзіны, хто трымае у ежовых рукавіцах, што называецца, этих беларусаў. Як Кадыров Чеченов трымае, паказвае в Москве. Также ж Лукашенко прыязджае, паказвае, што вот бачыце, у меня тут постоянно я их сажаю, постоянно я их тут арыштовываю, все только тому, что я вот так жорстко себе поводжу, я контролюю ситуацию. И при этом что мы бачым? Лукашенко явно дал Москве зразумець, што ён бачыць, што зараз Москва трошку не да яго, і што Москва праглыне ягонае вылучэнне на чарговы тэрмін. У 20-м годзе пагаворваюць, што ён абяцаў ледзь нездароўем дзяцей, кляўшы, што ён не будзе больш вылучацца на пост прэзідэнта. Зараз ён даў Москве зразумець у тым же шарыштам намеснікаў Мазепіна, якія прыязджалі ў Мінск. Колькі это, месяцы паўтары прайшло, так? 2. То бок ён даў зразумець, што ніякіх гульняў, ніякіх новых праектаў а-ля Бабарыка чи падобнае ён не дапусціць. У Москве гэты сігнал адсачылі, адфільтравалі. Глядзіце, калі разглядаць адну з такіх вельмі верагодных версіяў, што 20-й год быў ўсё ж такі інспіраваны ў Москве, то зараз Москва разумее, што пайсці тым же шляхам яна ўжо не здольная. То бок няма ні часу на разгойдванне сітуацыі, няма магчымасці на стварэнне такой грамадскай актыўнасці, як это было створана ў 20-м годзе. То бок застаецца што? Застаецца праводзіць для дэстабілізацыі сітуацыі, калі Москва в этом зацікаўлена, каб зноўку Лукашэнку прымусіць пайсці да Москвы на паклон, застаецца рабіць нейкія тэракты, нейкія аперацыі такога ж узроўню для таго, каб у Беларусі захісталася дзяржаўная машына.
Але ж і не для таго, каб яе заваліць, а менавіта для таго, каб паказаць Лукашэнку чарговы раз, што ўсё ж такі ён слабы. Вот у чым сэнс. Таму што Масква задумляе, халера іх ведае, што ў іх у галаве. Зараз усе чакаюць, і Лукашенко, напэўна, спяшаецца правесці свае выбары. Ну, па-першае, ўсе разумеюць, што 20 студзеня, Трамп прыступае да выканання абавязкаў гэты раз. Таму Лукашенко спяшаецца, і, адпаведна, ён спяшаецца да таго, як будзе заключаны, калі Украіну ўсё ж такі прымусяць падпісаць нейкі мірны дагавор з Расіяй. А што ў Пуціна ў галаве? Ну, мы ж бачым, што я лічу, што ягоныя паездкі ў Мінск, у тым ліку лабіраванне Лукашэнкі як магчымага пляцоўку для перамоваў паміж Расіяй і Захадам, умоўным калектыўным Захадам. Пуцін шукае для сябе камфортную пляцоўку для менавіта Сочи. Сочи — это які 45-й год, ці калі там это самае Сталін дзяліў свет? Ялта. З Захадам. Ялта, да, перапрашаю, да. Ялтинская конференция, да. То Путин, напэўна, в Беларусі бачыць якраз вот тую тэрыторыю, дзе ён можа праводзіць такую ж ялтинскую конференцию, бо ён себе не будзе упэўнена адчуваць ні ў Турцыі, ні ў Ватыкане, нідзе. Да, асабліва пасля падзеяў у Сірыі. Добра, Сергею, я ў Беларусь все-таки вярнуся, таму што нешта тут вот рыхтуецца, так? Ну, тое, што людзі ў Беларусі выйдуць з нейкімі пратэстамі, гэта немагчыма ўмовы канцлагера, толькі калі паспрыяе Расія, так? І выйдзе пятая калона, а пятую калону падтрымаюць нейкія падраздзяленні сілавікоў у Беларусі ўжо падрыхтаваныя, так? Да двойной дзяржаўнай здрады. Спачатку беларускаму народу здрадзілі, а потым і гаўляйтару Лукашэнку. Нейкі такі сцэнар. Ну, все адно ж яны сустракаюцца кожны месяц з Пуцінам. Ну, я радзей у супермаркет езжу. Ну, няўжо ты думаеш, што ў іх там не ўсё схвачана? Не, відавочна. Я тому і кажу, што Расія зараз у іх застаецца толькі вот адзін сцэнар. Яны не здольныя зараз стварыць шырокі грамадскі рух ніякі. То у іх застаецца разгойдваць сітуацыю толькі такім чынам, нейкім узброеным тэрарыстычным невялічкамі групкамі, і ўсё. Больш у іх варыянтаў ніякіх няма. Што ты думаеш пра правакацыі з тэрыторыі Беларусі? Так, увесь час войска это трэнуецца, белавусаў, Шайгу, Беларусь прыязджаюць, таксама нешта вот тут падрыхтоўку нейкую вядуць, так? Украіна ў сітуацыі, тут жа зараз бакі будуць дамаўляцца паляпшаць сваё становішча перад так званай гэтай мірнай угодай, так? І вот тут зручны момант, цяжкая сітуацыя ва ўкраінцаў, можа быць, каб нейкія правакацыі з тэрыторыі Беларусі, вот варыянт нейкіх вайсковых правакацый з нашай тэрыторыі, каб падставіць тэрыторыю Беларусі, вот Лукашенко тут пра арэшнік расказвае, дроны ў беларускім небе лётаюць. Ці можа вайна ў Беларусі пачацца рэальная? Вот такая реальная война, что вот это все джилі-туелы полыхаюць, коттеджи за $500 000 растрошваюцца, ракеты промахваюцца ў шматпавярховікі, трапляюць, людзі гінуць, ці можа такое быць? Дык а сэнсу зараз? Вот калі, напрыклад, месяцаў 8 таму, яшчэ год таму можна было разглядаць пытанне, што вот эти карпенкоўскія атрады, якія сфармаваныя на базе ўнутраных войскаў, раптам маюць яскрава выражаную ідэалогію штурмавікоў. Тады можна было ставіць пытанне навошта. То зараз чакаць, што, напрыклад, Пуцін адправіць беларускія войскі на якую-небудзь, ну, я не ведаю, на Віленскае накірунак, не ведаю, в этом сэнсу зараз няма. Тым больш, калі выходзіць на перамоўны працэс, а Путин разумее, что два основные, на кого он различивает, кто забеспечивает дастаткова доброе экономичное становище России на сегодняшний день, это в основном Китай и Индия. То как раз и Китай и Индия, они выступают еще таки за перамоўны процесс, за заключение мира, принамсі на этом этапе. А что будет далее, оно как бы час покажет. Китай звяртаецца да расійскага досведу, якобы ходзіць гэтыя самыя санкцыі, то бок Китай нешта задумаў. Але ж Китай задумаў нешта заўтра, а не сёння. Сёння Китай ад той же Расіі патрабуе, каб было замірэнне, ўсё. Я не ведаю, на што Китаю гэты час, што ён хоча падрыхтаваць за гэты час. Вот глядзі, на сённяшні дзень Китай не можа не скарыстацца тым, што недзе ад 60% таго, што называецца рэдказемельнымі, китайцы ж добываюць па ўсім свеце і ўсё это звозяць да сябе.
І недзе адсоткаў 80, напэўна, от усёй вытворчасці, што вырабляецца з рэдказемельнага, яно ж кітайскае паходжанне. Плюс да гэта седатыўныя сродкі, багата ж з антыбіотыкаў. Это самая медицина для снижения тиску. Это все китайское. И что, вот этот коммунистичный Китай ніколі не скарыстаецца тым, каб не натиснуть на Штаты этим? То бок зараз я разумею, что и Трамп это разумее, и Трамп будзе выносіць ўсё ж таки параллельную вытворчасць у сябе аднаўляць, и я спадзяюся, Европа про это задумалася, что не варта залежаць от Китая, потому что у Китая свои претензии. Свое бачанне мадэрацыі этого свету. Китай глядзіць зайздрасцю на Злучаныя Штаты, і Китай хоча выбудаваць такую ж монополію. Што мы бачым? На сённяшні дзень, што Амерыка пакуль яшчэ спраўляецца, але ж это ўсё так дырэктыўна, калі Трамп ужо заяўляе про тое, што ён будзе ціснуць на краіны, якія ўваходзяць у БРИКС, каб яны, край Божа, не перайшлі на разлікі ў сваёй валюце. Што толькі даляр. Кітайцы таксама хочуць, каб іхні юань стаў такім же аналагам даляра. Ну, таму я і лічу, што Кітай, канешне ж, зацікаўлены ў дэстабілізацыі Захада і наўрад ці зацікаўлены ў нейкіх мірных угодах, што ўвогуле ў гэтай восі зла Кітай гэта лакаматыў. Сергею, можна я вярнуся да Беларусі, так? Вось людзей хвалюе тэма, так? Захістаўся беларускі рубель. Ось у адносінах да даляра. Быў 3,30, стаў 3,60, 3,70. Людзей это хвалюе. Тым больш перад выбарамі ўсё павінна было быць стабільна, жалезна, а тут нешта пачало хістацца. Галоўчанка, в прынцыпе, даў адэкватнае тлумачэнне, чаму так адбываецца. Тут жа ж у ёй развязі бываюць такія скачкі, там, польскага злотага да еўра, напрыклад. Это нармальная справа ў рынкавай эканоміцы, так? Праблемы ж пачнуцца, калі Трамп рэалізуе свае абяцанні, калі ён абваліць сусветныя кошты на нафту. У Расіі ж нічога няма. Умеюць зброю рабіць, нафта, вуглевадароды, нічога іншага няма для развіцця эканомікі, увогуле адкуль грошы браць. А Трамп вельмі рашучы ў сваіх дзеяннях, так? З моманту выбараў там прайшоў нейкі месяц, глядзі, што ў Сірыі адбылося. Это ж, канешне, Трамп з Эрдаганам змовіліся. Дазволы біць атакамсамі углыб тэрыторыі Расіі пасля сустрэчы Трампа і Байдена. Як ён увогуле рашуча размаўляе з той жа Канадай. Кажа, што вы там у нас паразітамі на горбе сядзіце, сказаў Трюдо. Не можаце сябе забяспечыць, давайте 2 штатамі ў склад Злучаных Штатаў Амерыкі ўваходзьце. Вот такая рыторыка. То ён і з нафтай можа свае абяцанні гэта рэалізаваць, і на нейкі час ніжэй цаны рэнтабельнасці скінуць. Гэта дэстабілізацыя эканамічная ў Расіі і, канешне, у момент дэстабілізацыя эканамічная ў Беларусі проста варыянт галечы. Такой, што даляр па 20 рублёў абсалютна рэалістычна. Я зараз, канешне, па-аматарску кажу, так, в прынцыпе, ў дзесятачку, я думаю, трапляю. Які-небудзь імпартаваны з Китая, імпартаваная мікрахвалёўка, людзі будуць глядзець за непад'ёмных коштаў, як на экспанат у музеі. На экспартаваную макарону з Італіі будуць глядзець як на мармуровую ялавічыну з Японіі. Варыянты, як у пачатку 90-х і нават горш. Як ты думаеш, Трамп выканае сваё абяцанне датычна нафты? Ёсць версія про тое, што за Трампам стаяць якраз нафтавае лоббі. Не трэба ж быць на сённяшні дзень надта ўжо аналітыкам галіновым, каб зразумець, што эпоха углевадародаў яна завяршаецца. То бок літаральна можа быць 10, 15, 20 гадоў і ўсё. І што далей? І таму для амерыканцаў няма сэнсу, яны ж раней закаркавалі сваю нафту, яны не здабывалі яе, а эканомілі, ашчаджалі на лепшыя часы, напэўна. А зараз усе разумеюць, што за гэта шчасце трэба ўзяць хаця б нейкія грошы, таму што заўтра яно, напрыклад, не будзе, паслязаўтра яно не будзе каштаваць нічога, ён не патрэбна будзе, ўсё. Таму натуральна, это абсалютна натуральны шлях быў, што Амерыка раскупорыць свае тыя адтуліны, скважыны, это ўсе. І натуральна рынок нафтавы пасыпецца долу. І у Трампа тут свае мэты, наўрад ці яго спыніць стогны і енькі з Расіі, таму што ён прадстаўнік свайго лоббі, яны яго выбіралі, яны яго спансіравалі, таму ён будзе выконваць то, што ім трэба. Другое пытанне, напрыклад, вяртаючыся да Ўкраіны, я б не стаў надта
Но Трамп, ён з аднаго боку цікавы тым, што ён частка іхняй сістэмы. Ён ведае ўсю эту іхнюю сістэму, але ж ён джокер па сутнасці. Это той чалавек, які здольны прыняць эмацыйныя, магчыма, у тым ліку, але жорстка правесці сваё рашэнне. І ў гэтым ён якраз цікавы менавіта для... Все ж мы разумеем, што стары свет рушыцца на сённяшні дзень. На жаль, паўтаруся, новы не нараджаецца, пакуль што не відаць нічога кардынальна новага і цікавага. Але ж тое, што стары рушыцца, это ўжо відавочна. Трамп, магчыма, якраз і ёсць той разбуральнік, які даб'е ўсю эту схему. Яно ж паглядзі, колькі паўзнікала структураў, то бок цераз 50 гадоў любая структура, якая несла нейкую надзею, якая несла светлыя думкі, яна пачынае работаць на самазахаванні самой сябе. Што адбываецца, уласна, за ўсімі гэтымі структурамі, як Арганізацыя Аб'яднаных Нацый, як усе это, якія змагаюцца з пацяпленнем планетарным, як усе это ВОЗы, ўсё это іншае. Это ж кормушка для пэўнага колу людзей. Так вот, Трамп якраз, по-моему, той, хто можа знесці ўсе вот этой структуры і, ну, скажем так, без шкадавання і рашуча. І ў гэтым я бачу пазітывы ад яго на заходжання на прэзідэнцтва на гэты тэрмін. І вяртаючыся да Беларусі, разумееце, Лукашенко зараз транслюе па лініі МЗС, па ўсіх дыпламатычных каналах Захаду і Злучаным Штатам: вы там давайте не вельмі актыўна супраць мяне дзейнічайце, таму што не будзе мяне, будзе тут Расія, і каму трэба расійскія войскі ў Гродны і Брэсце. То бок яны, здаецца, нікому не цікавыя. Хаця, з другого боку, гледзячы на той плот, які Польшча будуе на мяжы з Беларуссю, то падобна, што ў нас пакідаюць пад гэтым жалезным занавесам з таго боку, з расійскага, пад расійскі медны тазік. І тут варта зноўку такі фідбэк з Амерыкі, тое, што, разумееце, Расія для іх не вораг. Это мы лічым, што для Амерыкі Расія вораг. Не. Это прокладка паміж Кітаем і Еўропай. Ну, так думалі, што это прокладка паміж Кітаем і Еўропай, але ўжо ў іх стратэгічны хаўрус з Кітаем, у межах восі зла. Тут, канешне, можна дыскутаваць, маё такое меркаванне. І гэта вайсковая стратэгія ўжо відавочна бачыцца. Нейкая там будзе заключаная мірная ўгода. Як ты лічыш, ці можа так стацца, што Беларусь стане разменнай манетай, і расейцы, каб паказаць, што нейкай перамогі мы все-таки дасягнулі, но анексуюць Беларусь канчаткова. Яна і так страціла незалежнасць, наша Беларусь. У мяне выходзіла інтэрв'ю з экс-віцэ-прэм'ерам Украіны Романом Бясмертным, і ён сказаў: все, няма незалежнасці. Я хацеў пярэчыць, што ты будзеш пярэчыць? Так і ёсць. Якія тут варыянты? Варыянты анексіі, наколькі это магчыма? Глядзі, зноўку такі стратэгія і тактыка Лукашэнкі. Стратэгічна ён даробіць для Масквы ўсё, што трэба ўжо цягам 25-30 гадоў. Да? Ну, у прынцыпе, чаму яны яго і паставілі. А тактычна ён хоча пацараваць даскону дзён сваіх, таму што ён разумее, што як толькі ён адпускае вагары кіравання ў ручным рэжыме, што называецца Беларусю, то невядома, што з ім будзе і што будзе з ягонай сямейкай. Ягоная сямейка, як бы нам не падавалася это абсурдным, у 21 стагоддзі ў цэнтры Еўропы яна ўсё ж такі марыць, ім вельмі падабаюцца это алгарытмы, якія існуюць у карэйскай народна-дэмакратычнай. Але ж, глядзі, закрану такое пытанне, якое абсалютна не на паверхні, і пра што мала хто задумваецца. Карэя, там же ж першы этот Кім Ір Сен быў, да? Расеец. Вобразна кажучы, расеец, Юрашка. Імя сапраўднае ягонае. Колькі іх ужо памянялася? Кім Ір Сен, Кім Чен Ір. І Кім Чен Ын. Ужо ж пакаленні 3, напэўна, змянілася, так. Да? Да. Але ж пры гэтым, як бы так, энергаінфармацыйнае поле у гэтым утварэнні КНДР, яно застаецца адным і тым ж, да? Нічого не мяняецца. Такое ўражанне, што памятаеш егіпецкую міфалогію, нам заўсёды расказвалі, што першым егіпецкім царстве там гэтыя фараоны царавалі там по 700 гадоў, по 1000 гадоў. І здавалася, што это просто, такая бздура, фантазія, што это ж нереальна, немагчыма. А это магчыма на тым узроўні, калі дух перамяшчаецца з аднога цела ў другое. То бок сёння гэты самы Кім Ір Сен зайшоў у свайго сына, потым у свайго ўнука. І то бок для краіны нічого не мяняецца, для поля нічого не мяняецца.
і таму можна сказаць, што кіруе адзін і той же персонаж. Так вот, наколькі Лукашенко, глядзі са сваімі вот этими зменамі, ён же ж пад Колю нават падладзіў свой дзень нараджэння. І Коля зараз гаворыць, што ён абсалютная копія свайго бацькі. То мы не з гэтым самым маем справу. Яны ж усе любяць і магію, усю эту прыкладную эзотэрыку. Палавіна духа Лукашэнкі старэйшая ў Колю перасялілася, так? Ну, я так разумею, у Колю нічого, у сэнсе, у Віцю нічого не перасялялася, а вот, магчыма, ён разлічвае, што гэты самы персонаж, а вот гэты самы дух, што ён, гэты дземанок, ён перайдзе да Колі, ці што? Я не здзіўлюся, калі ён на гэта разлічвае. Я калісьці ў Беларусі сутыкаўся, калі яшчэ мог жыць на пачатку 2000-х у Беларусі, я сустракаў некалькі чалавек. Лукашенко, калі быў дэпутатам, ён аб'ездзіў усіх гэтых народных цэліцеляў беларускіх. І адзін з іх мне хваліўся, кажа, вот, глядзі, вот, гадзіннік Сейка, мне вот Лукашенко асабіста падарыў. То бок ён аб'ездзіў усіх, заручыўся падтрымкай кожнага з іх. Пабяцаў, што ён якраз хоча збудаваць краіну для народа, вельмі справядлівую, заручыўся іхняй падтрымкай. І потым ён же ж у нас, Лукашенко, быў ганаровым прэзідэнтам таварыства Тэра Гуманіка Рэйкі. Рэйкі, это чистая, да, это работа з энергіямі, да. То бок усё это ён цудоўна разумее, усім это ён карыстаецца. Это нам рассказывают, что мы лохи, вот это вот дурненькие, но. Шановні глядачі, ну і такі сценары, такі вось нечаканы спектр сцэнароў гучыць. Карацей, подписывайтеся на канал Пара, пра ўсе сцэнары даведаецеся. Сергей, ну я хочу опісаць сцэнар зараз і твоё меркаванне пачуць. Як усё будзе? Ось мне здаецца, тэндэнцыі знешнепалітычныя на гэта указваюць. Шановні глядачі, ну ситуація такая, што насамрэч Путін падставіў Расію под жудасны крах у будучым. Вось стратэгічна просто под конец поставіў Расію, таму што ну нічога ў іх няма, зброя, нафта, все это перакрываецца. А так, калі стратэгічна глядзець на справу, НАТО пашырылася, Швецыя, Фінляндыя, так, ну так стратэгічна, правильно, Сергей? Ситуацыя для Расіі не вельмі добрая, дапамог. Эканоміку угробіў. І все гэтыя вежы Крамля, калі сыходзіць, што все-таки это рэжым у Расіі, ён не такі персаналісцкі, як лукашэнкаўскі, то вельмі выглядае, што так, гэтыя вежы Крамля, ну, незадаволеныя Пуцінам. І зараз, калі сітуацыя дойдзе да катастрофы, альбо перад абвалам гэтых цэнаў на нафту, ну, карацей, калі там пачнецца дэстабілізацыя, а яна хутчэй за ўсё пачнецца, улічваючы рыторыку Трампа і ягоныя дзеянні, то Пуціна скінуць. І пасля гэтага і гэтага Лукашэнкі з ягонымі духамі яго таксама не стане. І Расіі будзе не да Беларусі, прынамсі пэўны час. І пакуль там не пачнуцца новыя там шавіністычныя тэндэнцыі, калі Расія не разваліцца, у нас будзе магчымасць все-таки адбудаваць дзяржаву з моцным войскам на манер ізраільскага, з пабудовай новых вайсковых хаўрусаў. Ну а з кім яны могуць быць? Украінцы, ды Балтыя, палякі, магчыма. Што для гэтага для ўсяго будзе магчымасць. І вырашацца многія праблемы, і Беларусь будзе мець добрыя перспектывы. І вось гэты 25-й год можа стаць у гэтым плане гістарычным, але перад гэтым здарацца катаклізмы, все адно падставяць Беларусь пад нейкія вельмі кепскія сцэнары, што, образна кажучы, выпаленая зямля застанецца і все пачнецца ў хуткім часе. Што ты думаеш пра гэта? Пра такое бачанне сцэнароў на будучыню? Ну, глядзі, па-перш за ўсё, пакуль беларускі рубель залежыць ад расійскага, то мы будзем ляцець у тую ж прорву, куды і расійскі рубель. І ўся наша эканоміка збольшага завязана туды ж, наш збыт в асноўным зараз ідзе туды, таму няма чаму здзіўляцца. Это раз. По-другое, той сцэнар, што ты называў, што Расіі трэба будзе для анестезіі зрабіць укольчык, паказаць, што да, вот там. Ну, яны, конечно, ў Расіі скажуць, што яны ўжо дэнацыфікацыю правялі, што яны асноўныя ва ўкраіне нацыяналістаў, нацыкаў гэтых уже знішчылі, то бок дасягнута летняя перамога там сапраўдная, ўсё. Але ж, ну вот, у якасці такой салодкай цукерачкі, магчыма, да, ім захочацца ўсё ж такі прыпаднесці вішенку на тортик, это Беларусь паставіць. І от чаму я гаварыў пра стратэгію і тактыку Лукашэнкі, ён толькі тактычна не згодны з тым, што Москва робіць. Стратэгічна ён усё для яе выконвае. За 25-30 гадоў усё знішчана, нацыянальная культура знішчана, нацыянальная адукацыя, нацыянальныя сродкі масавай інфармацыі, усё знішчана. Больш таго, я скажу, 20-й год для нас это трагедыя.
Да, з аднаго боку нам дазволілі падняцца, да, мы падняліся, да, мы прадэманстравалі, што можам быць салідарнымі, што нас багата, што мы прагнем волі, але ж яны скарысталі это для сябе. Глядзі, калі у нас до 20-го году у нас у Беларусі было прадстаўлена 3 асноўныя наратывы. Это беларускі нацыянальны, это умоўны БССРаўскі вакол Лукашэнкі, і это рускамірскія, якія складалі меншасць, якія адмаўляюць Беларусь. То зараз у нас засталося што, два наратывы, ўсё. Якраз вот это рускамірскія мімікрыравалі пад лукашэнкаўскіх паслядоўнікаў, увайшлі ў давер, увайшлі ў кіраўніцтва сілавых структур, увайшлі ў кіраўніцтва сродках масавай інфармацыі. І што з 20-го года эта хваля рэпрэсій, она правяла да таго, што з Беларусі з'ехала па самых сціплых ацэнках ад 700 тысяч до 2 мільёнаў. Это критично. Это критично для нации. При Лукашенко, я нагадаю, у нас уже заставалось 9 миллионов, не 10. Ну, 2 мільйони, мне здається, тут уже ти перегнув палку. Это не я перегнул, я тому и сказал, что есть версия от 700 до 2 миллионов. Такая версия так само існує, тому ее выключать не можно. Что ты думаешь датычна моих спадзеваў на 25 год? Что вот зараз пачнуцца працэсы, маем шансы, вся конфігурацыя пераменіцца? Глядзі, у нас будуць вокны магчымасці раскрывацца, это факт. Але ж пытанне, як мы іх скарыстаем. Хто готовы да это? Вот той сцэнар ОНТ зараз показала эти фильм-бесы, дзе ў тым ліку згадваецца новы эты план перамога умоўны, про тое, што это самае БДК заходзіць з украінскага боку, паспалітае рушэнне Харогвы заходзяць там з заходняга боку, яны захопліваюць нешта там на Палессі, і пры гэтым падымаюцца спяшчыя агентура, спяшчыя ячэйкі, менавіта актыў па ўсіх гарадах Беларусі, што яны пачынаюць захопліваць. Разумееш, ну, план прыгожы, да. І яны падобна, што яны якраз яго вельмі асцерагаюцца. Чаму вот эта хваля рэпрэсій, яна з 20-го года не прыпынялася? Таму што яны якраз дзейнічаюць у парадыгме, што вайна супраць іх ужо ідзе. Это мы ў рэжыме выжывання тут на дыяспоры. А яны разумеюць, што мы рыхтуемся менавіта да такого сцэнарыю. Але з чым вот на сённяшні дзень, вот шчыра, вокны магчымасцяў будуць адкрывацца, але ж чым нам заходзіць? Дзе наша сіла, якая б магла на сённяшні дзень? Я разумею, што магчыма часам бывае вот імпульсам, іскры дастаткова, каб успалыхнула. З аднаго боку, да, можна сказаць, што Беларусь уся это торфяник гарыць пад зямлёй, што зверху на зямлі нічого не відаць, а внутры нешта гарыць. Але ж за вот эти 2 крайнія гады і цалкам за 4 гады пасля 20-го, мне падаецца, што большасць ужо і забылася про той 20-й год. То бок інфармацыйнае поле там настолькі моцнае, што яно выцірае ўсе эти ўспаміны, узгадкі. Але ж іншае пытанне, што фармуецца пакаленне, якое самі сядзелі, ці сябры сядзелі, ўжо няма таго, хто б не пацярпеў ад сённяшняй улады. І ўсё это гаворыць про тое, што будзе накаплівацца патэнцыял, і наступны раз беларусы ўжо выйдуць не як у 20-м годзе з кветачкамі, а беларусы якраз выйдуць з разуменнем, што свабоду, што з турмы просто так не выпускаюць, да. Ну, ты пытаешься про тое, ну, а якім чынам, што немагчыма там зайсці ў Беларусь вызваліць, і хто гэта зробіць, а гэта зробяць людзі, якія знаходзяцца сёння ўнутры Беларусі, і як гэта бывае ў гісторыі, гэтыя людзі сёння могуць знаходзіцца поруч з Лукашэнкам і выглядаць адданымі лукашэнкаўцамі. Людзі, якія ведаюць дзяржаўную справу і разумеюць сутнасць працэсаў, што насамрэч адбываецца, яны ўздымуць бел-чырвона-белы сцяг, і магчымасці з'явяцца і для цябе, і для мяне, і для ўсіх, і шансы будуць. Я гэта бачу толькі так. Не, ну я аптыміст таксама, веру, што пытанне толькі часу. Шаноўныя сябры, 25 год. Пачнуцца працэсы. Ну і хацелася б, каб наш беларускі Бог захаваў нашу дзяржаву. Пора. Мне застаецца толькі з разуменнем таго, што вокны магчымасцяў будуць раскрывацца, ўсё ж такі пажадаць нам усім разам. Бо мы беларусы, што па адзін бок мяжы, што па другі бок мяжы, Беларусь у нас толькі адна, што ўсё ж такі мы скарыстаем этой вокны магчымасцю. Жыве Беларусь! Жыве вечна!